потым скажу, добра? Далей это наш баяніст, гарманіст, балалаечнік нават і гітарыст, усё, карацей кажучы, чалавек аркестр, ён тут нешта махае, ён усё умее, гэта ён скромнічае, бо ён мой муж, і Клімович Анатолій Анатольевич, сын Ніны Дмітрыўны, вось, старэйшы сын Ніны Дмітрыўны. Ідём далей, гэта пшанічнік Валянціна Пятроўна, гэта лепшая суседка нашей чароўнай сястры Ніны Дмітрыўны, Хількевіч Галіны Дмітрыўны. Гэта родная сястра Ніны Дмітрыўны. Але гэта сястра малодшая, а ідзець у нас старэйшы брат Лычкоўскі Мікалай Дмітрыевич. Калі ласка, гэта наш барабаншчык галоўны, бубніст. Далей ідзець моя ўжо лепшая і родненькая, любименькая, каханенькая суседачка Богач Оксана Викторовна, цудоўная солістка нашага гурта. Ну і моя маці Маслакова Надзея Івановна, калі ласка. Вось. Ну, а хто я? Я невестка. Я невестка, я Клімович Светлана Анатольевна, по совместительству жонка гэтага вось хлопца, да? А вось самы яшчэ галоўны наш хлопчык, это Алексей Концавой, Алексей Викторович. Ён у нас таксама чалавек по гэтай самай навуковым гэтым, і туды, і сюды, гітарыст, карацей кажучы. А ён нам... Да, тоже оркестр, и он нам так само близкий. Настолько близкий, что я не ведаю нават, кем его представить. Сын, зять, короче, кажучи, ну все. Мы его никуда не отпускаем. Он у нас еще холостый. Да, ну и ты три чаровные... Майте на увазе, девчата. У нас холостые, майте на увазе. И вось мои трое девчаток, так само, там моя дачушка Климович Яніна, там моя так само близкая суседочка, гэта Карина Голубецина и сябровка, да, и сватці Ніны Дмітрыўны унучка. И так само Верина Наталья, она у нас уже працуе, она так само уже як родненькая, каханенькая. Карацей кажучи, у нас и Волошки, и родина. Приезжайте до нас, бо у нас так само дзяцей не хапае, калі хочаце дзяцей вязіце, мы их научим танчить, спявать, усё, что можно. И сами долучайтесь до нашего коллектива, будете каханенькими, родненькими, станете роднёй. Напоследок жадаем усім моцнага здароўя, шчасця, дабрабыту і, галоўнае, мірнага неба над галавой. Бо ў сапраўдных мужчын, якія сёння прыйшлі на гэтае свята, не пашкадавалі свайго ні часу, правда, каля тэлевізара з пультам, а вось прыйшлі паглядзець на нас, пааплодыраваць нам. Вялікі вам дзякуй. Да новых сустрэч!